Заробкі ў Беларусі бяруць пад поўны кантроль. Больш ніякіх падвышэнняў. Да чаго вядуць гэты ды іншыя пастановы ўладаў, распавяду ў навінах з будучыні. З вами Ольга Старостина. А денег нет. Цены высокие, особенно сейчас. Денег нет. Лукашенко забараніў рост заробкаў. Пофиг эти люди. Бездельники. Не хотите работать, не делайте то, не делайте это. Што гэтым разам раз'юшыла Лукашэнку. Лучше мужики какой-то на себя обязательства взяли. Сістэма дала збой. Да Господь с вами. Коля не ідзе па слядах бацькі. Зрабіла яму падарунак. Будет живенький хоккеистом будет. Преемником. Да. Імя па бацьку запісалі Александрович. Яшчэ ніколі так шмат і так балюча не абражаў Лукашенка беларускіх мужчынаў. А ўсё праз палавую функцыю. Маўляў, дзяцей не могуць зрабіць. Ён можа, а вы не. Но такого позорища для мужиков трудно придумать. Женщина не может родить. Нет. Затое нядаўняя Лукашэнкава фаварытка Марыя Васілевіч нарадзіла сына. У найлепшай сталічнай радзільні роды прымала загадчыца аддзялення. Ну, конечно, дети это святое. Вы мое отношение к детям знаете. Марыя робіць усё, што кажа Лукашенка. Ён прызнаваўся, што вучыў яе, як перамагчы ў конкурсе прыгажосці. Яна паслухалася і зрабілася міс Беларусь. Какие морально-нравственные принципы? Акрамя кароны атрымала аўта, крэсла дэпутата, працу на тэлебачанні і ўласны бізнес. Соберу эти деньги и подарю. 6 миллионов мы не можем найти для женщины, чтобы ее осчастливить. Цяпер на заклік Лукашэнкі Марыя нарадзіла новага грамадзяніна з імем па бацьку Александрович. Мужики, как они постарались, чтобы женщина родила. Каб не падумалі, што пастараўся той, хто Марыю кружыў у вальсе, яна апавяла пра партнёрскія роды з мужам Александром Жылачам. Бери свое сокровище. И мое же тоже. Хаця, гледзячы на цяперашняга Лукашэнку, ніхто і не падумаў бы, што бацькам мог быць гэты стаптаны танцор. Красивая, симпатичная, ходишь возле президента, иногда это мне дорого обходится, там вы знаете, что там начинают потом писать в этом интернете, явно преувеличивая мои возможности. Гэта Лукашенко казаў гадоў 7 таму. Цяпер жа, відаць, магчымасцяў увогуле не стала. Бо ён у бяссіллі замест сябе пачаў вінаваціць маладых мужчынаў. Вот ты же видишь, стоптались мужики. После нашего с тобой поколения мужиков нет. Лукашенко гэтак жа смела можа выстаўляць прэтэнзіі свайму сыну, бо ў ягоным узросце ён ужо стаўся бацькам, а Мікалай яшчэ нават не жанаты, ды і з дзяўчонкай яго ўвогуле не бачылі. Як думаеце, можа з гэтай прычыны Лукашенко такі раздражнёны ды мужчынаў папракае, бо ў ягонай сям'і штосьці не так? А тым часам у Беларусі новы антырэкорд паводле нараджальнасці. Улады цяпер нават не падаюць лічбаў нованароджаных, проста ў адсотках паказваюць спад. Ну, есть еще, ну, так сказать, путь выхода из этого положения. Надо рожать. Надо рожать 3, 4, а лучше 5. Мы что, не делаем для таких людей ничего? Делаем. І сапраўды робяць шмат. Шмат абяцанняў. Напрыклад, абяцаюць жытло для шматдзетных. Дорогие женщины, родите 3 малыша и требуйте от меня что угодно. Цяпер жанчыны патрабуюць. Дайте мне, пожалуйста, жилье моим детям, 3. Вот такое вот у меня обращение к вам, Александр Григорович. У Лукашэнкі на такія звароты ёсць адказ. У нас сегодня столько деревень, раньше они были не перспективные, а сегодня они брошены. Детей туда привези, пускай босиком походят по земле. Жытло для Лукашэнкі з сынам – гэта рэзідэнцыя. Жытло для простых беларусаў – гэта кут у нікому не патрэбным доме. Если есть угол, будут рожать. Ты заходи, если что. А колькі каштуе вырасціць дзіця? Адкуль гэта ведаць Лукашэнку, які ў Макдональдс ходзіць без грошай і ўвогуле ні за што не плаціць ужо 3 дзесяцігоддзі. Нізкія заробкі – гэта праблема нумар 1 для беларусаў. Вось разлікоўка за мінулы месяц галавы сям'і, аднаго з тых, каго Лукашенка папракае ў няздатнасці завесці шмат дзяцей. Пасля ўсіх вылічэнняў працаўнік Марка на рукі атрымаў 316 рублёў. Работнікаў у нас цэняць. На 23 лютага яму далі падарунак за 100 рублёў. Цэлых 2000 зарабіў трактарыст за 30 працоўных дзён, працуючы на студзеньскім марозе па 11 гадзінаў у дзень.
Напэўна, гэта ідэальная сітуацыя, каб пасля працы без выходных і да позняга вечара уночы заняцца працягваннем роду. А можа, працу памяняць ды болей зарабляць? Мы паглядзелі новыя вакансіі. 74% з іх з заробкам да 1100 рублёў. Ну так иди работай. Иди на вторую, на третью работу. Сегодня лишь бы кого это не советские времена на работу не возьмут. Адной працы цалкам дастаткова тым, хто працуе ў лукашэнкаўскай сістэме. У іх і афіцыйныя заробкі і прэміі за вернасць, а яшчэ і хабары. Навошта ім 3 працы? От ревизии нас может спасти только кража. Каб жыць у шчасці, трэба красці. Гэта дэвіз лукашэнкаўскай сістэмы. Имеем целый букет разного рода нарушений. Это хищение, коррупция, приписка. Галоўны барацьбіт з карупцыяй нам не давярае абіраць начальства. Ён сам прызначае начальнікаў, і яны добра спраўляюцца з папаўненнем уласнай кішэні. В прошлом году учтено 843 коррупционных преступления. Наибольшую долю занимают факты получения взяток – 384, хищение путем злоупотребления служебными полномочиями – 245 и превышение власти – 105. Бяры і сам Лукашенко. Хотел бы начать с небольшого, может быть, такого символичного момента. Деньги принесу. Галоўчынка перад камерамі падараваў Лукашэнку залатую манету «Славянка» коштам 8000 рублёў. Дораць яму і кватэры, і аўты, і коні, і кароваў. Хіба гэта не коррупция? Мы хотели бы вам подарить нет, тёлочку, нетель. Так, вот она красавица. Что если я буду делать? Расстелится в июле месяц. Не дзіва, што апошнія гады карупцыя перакрочыла ўсе межы. Чыноўнікі перасталі баяцца браць на лапу, бо калі і пасадзяць, то ўсё роўна потым вернуць на працу, і ён здолее адбіць страчанае. Як, напрыклад, кіраўнік Гомля Віктор Піліпец адсядзеў за махінацыі з кватэрамі і уладкаваўся на працу ў холдынг «Белгаз Аўтасервіс». Не боялся брать хабры и министр природных ресурсов Сергей Масляк. Министра посадили в СИЗО. Природных ресурсов. Тогда что говорить про министра сельского хозяйства и промышленности? Дзяржслужбоўцы адчуваюць, што рэжым наладан дыхае. Лукашенко сыдзе, кормушка закрыецца. Таму цяпер бяруць, што могуць. І бяруць столькі, што нават Лукашенко абурыўся і пастанавіў паказальна пасадзіць міністра. Ну, ребята, если вы берете взятку, то черти или кубраку вас сразу туда и поведут. Его же на взятки взяли. На взятки. А пачыналася ўсё добра для Масляка. Как из района попасть в кресло министра? Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом. Сейчас я эмоции особо испытываю, потому что, наверное, только в нашем государстве обычный парень, который родился и вырос в заводском районе, может добиться каких-то результатов на страновом уровне. Цяпер Масляк у матроскай цішыні здолее дапісаць свой аўтабіяграфічны верш пра заканамерны паварот лёсу. Здесь люди кремень, здесь ценят заслуги. И я здесь родился, ходить научился. Здесь в садик пошел и в школе учился. Потом институт. Потом здесь женился. Работать здесь начал. Доступился, брал раз за разом, пока не спалился. Верш экс-міністра дапісаў штучны інтэлект. Калі вам падабаецца такая канцоўка, стаўце лайк. А таксама запрашаю падпісвацца на навіны з будучыні ў тык-току. Пакуль быў міністр прыродных рэсурсаў, Лукашенко таксама дзіўныя рэчы загадваў рабіць. Цяпер жа яго ўжо не стрымаць у жаданні рэалізаваць шалёныя ідэі. Яму пасля смерці будзе ўсё роўна, у якой зямлі ляжаць. А вось новым пакаленнем беларусаў ён можа сапсаваць глебу. Не сыпь мне соль на раму, не говори на взрыв. Лукашенко запаліўся новай ідэяй – ператварыць бедныя глебы ў чарназём. Почему мы не смешиваем органику с торфом и хотя бы сантиметров 20 перемешать совсем другое плодородие почвы? Паляпшаць глебу ён прапануе адкідамі ад здабычы калійных выкапняў. А может быть, мы решим проблему с этими отвалами, которые у тебя там в губернии были вокруг Солигорска? Надо поэкспериментировать. Тэрыконы пад Салігорскам – гэта насыпы з пустых пародаў, якія ўтвараюцца пры здабычы калійнай солі і складаюцца з пяску, гліны, гіпсу і невялікай колькасці каменнай солі. Уявіце, каб атрымаць 1 тону калійнай солі, неабходна здабыць каля 4 тонаў руды. Лішнія 3 тоны і ўтвараюць тэрыконы. Ветрам іх трошку раздзьмувае, і праз гэта побач з'яўляецца мёртвая зямля, на якой нічога не расце.
Такія горы, як пад Салігорскам, ёсць і ў Расіі на Урале, і ў Канадзе, і ў Нямецчыне. Але навукоўцы тых краін не дадумаліся, каб гэтыя адкіды дадаваць у глебу. Бо солі, цяжкія металы небяспечныя для глебы, вады і людзей. Там вяртаюць пароды назад у шахты, каб не дапускаць правалаў. Лукашенко ж збіраецца развязаць экалагічную вайну супраць свайго народу. Никакой я не историк и не аграрий. Я самый страшный приверженец природы. Партию зеленых я повезла. Искренний, которая защищает природу. Вайна, поле бою – гэта не тое месца, дзе хацелі быць людзі. Але дыктатары не шкадуюць людскіх жыццяў. Той, хто распачынае войны, сядзіць у цёплым і бяспечным месцы, а нясуць на сабе усе наступствы чужых пастановаў салдаты. Сучасная вайна паступова робіцца вайной робатаў. У небе дроны, а на зямлі андроіды. На фронце ва ўкраіне ўжо месяц у зоне баявых дзеянняў выпрабоўваюць 2 гуманоідных салдатаў. Роботы Phantom MK-1 распрацаваны амерыканскай кампаніяй Foundation. Паводле распрацоўнікаў, такія робаты ў будучыні здолеюць выконваць самыя небяспечныя задачы замест людзей. Іх плануюць выкарыстоўваць для выведкі, асабліва там, дзе не могуць працаваць дроны, у вузкіх бункерах, падземных сховішчах або складаных умовах. Роботы не стамляюцца, не адчуваюць страху, могуць працаваць у небяспечным асяроддзі і нават выглядаюць на цеплавізары падобна да чалавека. Калі не будзе вайны, Фэнтаму таксама знойдзецца занятак. Ён можа працаваць на заводзе. Мы ствараем робота другога пакалення, якога хутчэй за ўсё прэзентуем у красавіку. У цэлым ён прызначаны для масавай вытворчасці. Пакуль Фэнтама вучаць пераносіць грузы, працаваць у лагістыцы і на вытворчасці. У яшчэ адной амерыканскай кампаніі іншыя мэты. Figure AI распрацоўвае робата, які здолее не толькі ідэальна прыбраць кватэру, але і раскладзе рэчы дакладна там і так, як мы прызвычаіліся. Гуманоід працуе на нейрасетцы Helix 02, якая атрымлівае звесткі з камераў і тактыльных сэнсараў, ды кіруе целам робата. Ідэя распрацоўнікаў такая: выходзім з дому, а робат прыводзіць усё ў парадак. Скажыце, а вы хацелі б такога? На сёння ў мяне ўсё. З вами была Вольга Старасціна. Пабачымся ў будучыні.